Сын мой, любый мой сынок, погляди ты на мяне, у твоих вачах блакит, у твоих вачах живе, живе, живе вера, живе, живе, живе вера, сын мой, любый мой сынок, твои очи не для слез, да поможа Божа мне сберегчи твой светлый лёс. Живе, живе, живе вера, живе, живе, живе вера. Баю, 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 бай, сын мой любый, засынай, хай тебе приснятся сны. День няма, няма войны. Живе, живе, живе вера, Шановне господарства, дорогие стваральнікі і шанавальнікі беларускай літаратуры. Вітаю вас у Гданьску на урачыстай цырымоніі. Сёння мы уручаем беларускую літаратурную прэмію імя Ежы Гідройця. Я ваш вядоўца Сергей Падсасонны. Вітаю ўсіх, хто сабраўся ў еўрапейскім цэнтры салідарнасці, а таксама тых, хто глядзіць нас у інтэрнэце. Позволю себе припомнить, что симультанічне... Дозволю себе нагадать, что синхронный переклад вы можете слухать у навушниках, калі камусь з вас патрэбна. Наши імпрэзы, якія павіншавалі нас, гэта музыкі. Спявачка і акторка Дар'я Новік, якая ў суправаджэнні струннага квартэта «Аніма Этерна» выканала аўтарскую кампазіцыю ў аранжыроўцы Константина Яськова. Калі ласка, прывітаем наших артыстаў яшчэ раз вашымі авацыямі. Як вы добра ведаеце, прэмія Ежы Гідройця – гэта найбуйнейшая незалежная літаратурная ўзнагарода Беларусі. Прэмія уручаецца з 2012 года. Сярод яе лаўрэатаў былі Павел Костюкевич, Владимир
Някляеў, Ігор Бабкоў, Сергей Дубавец, Ева Віжнавец, а летась таксама у Гданьску галоўную ўзнагароду атрымала пісьменніца з Падляшша Ганна Кандратюк за кнігу «У прыстенку старога лесу. Гісторыю людзей з Белавежскай пушчы». Сёлета журы ўжо 13-й раз, няхай будзе шчаслівая, вызначыць 3 найлепшыя кнігі, напісаныя ў жанры мастацкай або дакументальнай прозы. Пералічу арганізатараў. Арганізатары прэміі «Беларускі пэн» і Міжнародны саюз беларускіх пісьменнікаў. Арганізатары цырымоніі ўзнагароджання «Беларускі пэн», Міжнародны саюз беларускіх пісьменнікаў, Еўрапейскі цэнтр салідарнасці, Польскі пэн-клуб, Беларускае культурнае таварыства «Хатка». Партнёры падзеі аўдыёвыдавецтва audiobooks.by і кніжны воз, а таксама Еўрарадыё FM. Праект фінансаваны ў рамках праграмы польскага супрацоўніцтва дзеля развіцця Міністэрства замежных спраў Рэспублікі Польшчы. Цырымонія ўзнагароджання прэміі імя Ежы Гідройця ўжо другі год запар адбываецца ў Гданьску. Дзякуючы моцнай падтрымцы беларускага культурнага таварыства «Хатка». Ужо больш за 30 гадоў рэпрэзентуе беларусаў у Трыгарадзе. Арганізатары прэміі шчыра дзякуюць усёй камандзе і старшыні беларускага культурнага таварыства «Хатка» Алене Глагоўскай. Але ўпершыню цырымонія адбываецца ў Еўрапейскім цэнтры салідарнасці, у сімвалічна важным для гданьчан і ўсіх палякаў месцы, дзе падтрымліваюць незалежную беларускую культуру і беларусаў у змаганні за нашу свабоду. І я маю гонар запрасіць на гэтую сцэну дырэктара Еўрапейскага цэнтра салідарнасці спадара Базыля Керскага. Добрый вечер. Добрый вечер, шановное спадарство, сестры и браты белорусы, белорускі. Witam serdecznie w imieniu Zespołu Europejskiego Сардэчна вітаю ад імя w tym szczególnym miejscu. і цэнтра еўрапейскай салідарнасці ў гэтым асабістым месцы. Я б хацеў падкрэсліць асабістасць двух месцаў, не толькі гэтага інстытута, але таксама той часткі Гданьска, дзе мы знаходзімся. Мы знаходзімся у Гданьскай верфі, дзе ў 80-х годах пачалася вялікая рэвалюцыя салідарнасці, якая вызваліла Польшчу. І таксама вялікай частцы Еўропы дала незалежнасць. Але, як мы бачым, сёння не на ўсёй тэрыторыі Еўропы ёсць гэтая дэмакратыя і незалежнасць. Але ёсць асаблівыя інстытуты на гэтых асабістых тэрыторыях. 10 год таму мы адкрылі гэты аб'ект, гэтае месца з асабістай місіяй, асаблівай місіяй. Гэты інстытут фінансуецца польскімі падатнікамі, і мы маем за мэту не толькі упамятніць польскую рэвалюцыю, але ад пачатку таксама важнай часткай нашай праграмы з'яўляецца нагадванне пра тых герояў, якія прывялі да свабоды некаторыя краіны Еўропы ўсходняй і цэнтральнай. І таксама яны прыйшлі гэтую вялікую цяжкую дарогу ў Беларусі да незалежнасці. Мы дакументуем сённяшнюю дарогу да дэмакратіі і свабоды. І гэта частка нашай місіі. У такім вельмі простым дусі, у такі
ніякі еўрапейскі народ не з'яўляецца моцным без салідарнасці, без эмпатыі, без культурнай блізкасці, без узаемадзеяння са сваімі суседзямі. Я вельмі рады, што спонсарам сённяшняй і апекуном сённяшняй узнагароды з'яўляецца Ежы Гедройць. Я не кажу пра свой досвед на гэтай сцэне, але калі споўнілася мая мара, калі я чуў у апошнія гады, што нашыя сябры з беларускага клуба шукаюць месца, дзе можна правесці гэтую літаратурную прэмію, і калі я чуў пра двор Артуса, мне балела сэрца, таму што я ў 90-х гадах вельмі цесна супрацоўнічаў з Ежай Гедройцем. Гэта не толькі вялікі апекун спалучэння з беларусамі і з літоўцамі, але таксама вельмі важная асоба спалучэння Польшчы і Германіі. Я супрацоўнічаў па гэтым пытанні з ім. Калі б я не размаўляў па-польску, калі б не Ежы Гедройць, калі мяне выпіхнуў у польскую літаратуру, які мяне таксама зацікавіў Беларуссю і Украінай. І таму я тут, дзякуючы спадарні Глагоўскай, я на яе гляджу, і я вельмі рада, што мы таксама можам быць у пэўным сэнсе беларускім домам. А Ежы Гедройць не толькі гістарычная постаць, ён, на жаль, адышоў 24 гады таму, нават 25, будзе гадавіна ягонай смерці, але ён таксама з'яўляецца вельмі актуальнай постаццю, таму што ён вучыць палякаў разумець і адносіцца як партнёраў да суседзяў, і думаць крытычна пра нашу культуру і пра нашы стасункі з суседзямі. Гэта вельмі ценна і вельмі важна. Шаноўнае гаспадарства, я вельмі рада, як прадстаўнік ураду польскага пэн-клуба, што мы сілу гэтага вольнага слова можам паказаць тут. Са мной сёння тут Юстына Чэховская, недзе ў залі, і мы перадаем вам сардэчнае прывітанне ад Марка Радзівона, ад нашага галоўнага дырэктара пані Гайдэль, таму што ў наступным годзе ў кастрычніку будзе вялікі сусветны з'езд пен-клуба ў Польшчы, ў Кракаве, і я думаю, што мы сустрэнемся там як публіцысты, як прадстаўнікі вольнага слова. На жаль, не ў Гданьску, але Краку таксама цудоўнае месца для гэтага. Шаноўнае гаспадарства, я жадаю нам, каб сённяшняя сустрэча дала нам шмат сілаў, дала нам шмат надзеі. Ежы Гедройць дзейнічаў у безнадзейныя часы, і мала хто верыў, што ягоная ідэя незалежнай Польшчы і Беларусі мае наогул шансы. Так, мары таксама ствараюць рэчавісцасць. Я таксама сёння з гаспадарствам мару пра свабодную, вольную, незалежную, сільную Беларусь і Еўропу, якая будзе ў спакоі. І я пераканана, што мы яшчэ сустрэнемся на прэміях Ежы Гедройца ў лепшым свеце. Сястры і браты, калі ласка, карыстайцеся Еўрапейскім цэнтрам салідарнасці і адчувайце сябе як дома. Дзякуй вялікі. Дзякуем спадару дырэктару. Адным з галоўных арганізатараў прэміі імя Ежы Гедройца ад моманту яе заснавання быў і ёсць беларускі пэн. І я запрашаю ўзяць слова яго старшыню, паэтку Тацяну Нядбай. Добрый вечер, шановные сябры. Я рада вітаць вас на свяце літаратуры і думаю, што Гедройц быў бы шчаслівы, калі б мог разумець, а можа і можа бачыць, што мы ёсць тут і што мы размаўляем кожны на сваёй мове. Сёння нам таксама дапамагаюць перакладчыкі, за што ім вялікі дзякуй, але я вельмі спадзяюся, што калісьці наша праца прывядзе да таго, што мы зможам адзін аднаго разумець без перакладчыкаў, таму што наша супольнасці гістарычна, каштоўнасна вельмі блізкія, і мы, калі б нас не раздзялялі, мы б сёння ўжо б дасягнулі гэтай блізкасці і ўзаемнага паразумення. Ну, а пакуль што перад намі ёсць яшчэ праца.
Я таксама вельмі рада быць тут, у гэтым вельмі сімвалічным горадзе, у гэтым вельмі сімвалічным месцы салідарнасці. Я памятаю крыху больш за 10 гадоў таму, калі я была ў Гданьску, бачыла, як рамантаваўся гэты будынак, як ён рыхтаваўся да адкрыцця. І гэта было штосьці вельмі, вельмі незвыклае і хацелася гэтага дачакацца. І вось цяпер, хаця я ўжо не першы раз у гэтым будынку, вельмі рада быць у гэтым вельмі сімвалічным месцы салідарнасці, таму што ў Беларусі за салідарнасць пераследуюцца людзі. Не толькі Беларусь увогуле з'яўляецца унікальнай дзяржавай, унікальнай краінай, дзе рэжым пераследуе сваю культуру, пераследуе сваю мову, пераследуе сваю літаратуру. Безумоўна, у гэтай сітуацыі нам вельмі патрэбныя саюзнікі, нам вельмі патрэбныя сябры, дзякуючы якім мы можам не проста ператрываць і выжыць тут і захавацца, але і дапамагчы тым, хто знаходзіцца сёння ў краіне, але і вярнуцца туды з новымі сіламі і паспрыяць зменам да лепшага, зменам дэмакратычным у Беларусі. Салідарнасць, якая пераследуецца, не толькі салідарнасць з палітычнымі вязнямі, але вы можаце сабе ўявіць, калі за паштовыя пераводы ў турму, за лісты ў турму, за простыя праявы салідарнасці людзі пераследуюцца, таму што рэжым выдатна ведае кошт гэтай салідарнасці. Не толькі за салідарнасць з палітычнымі вязнямі, за салідарнасць з Украінай, якая сёння церпіць у вайне ад поўнамаштабнай вайны ад агрэсара, ад Расіі, якая ў тым ліку атакавалася з тэрыторыі Беларусі. За салідарнасць з Украінай людзі ў Беларусі таксама церпяць. Сёння за кратамі знаходзяцца больш за 39, як мінімум 39 людзей слова, пісьменнікаў, рэдактараў, выдаўцоў, перакладчыкаў. Я хачу вас яшчэ раз заклікаць наведаць пасля цырымоніі стэнды беларускіх незалежных выдавецтваў тут. Гэта агромная сіла духа, гэта агромная праца выдаўцоў, якія здолелі выжыць і здольныя працягваць сёння працу тут. Выдавецтвы, якія тут прадстаўленыя выдавецтвы, якія з'явіліся за межамі Беларусі пасля 20-го года, выдавецтвы, якія былі і да 20-го года, і пасля 20-го года інтэнсіфікавалі сваю працу. Ну і, безумоўна, тыя, якія вымушаныя былі выехаць з Беларусі з прычыны рэпрэсій і працягваюць сваю дзейнасць за межамі краіны. І таксама я хачу падзякаваць нашай цудоўнай камандзе беларускага ПЭНа, без якіх гэтага свята сёння не было б, і, безумоўна, партнёрам з Еўрапейскага цэнтра салідарнасці і з таварыства Хаткі, дзякуючы якім мы сёння можам быць на гэтым свяце і святкаваць літаратуру. Дзякуй вялікі. Дзякуем. Тацяна Нядбай. А цяпер слова мае прадстаўнік Міжнароднага саюзу беларускіх пісьменнікаў, паэт, грамадскі дзеяч, празаік і пераможца прэміі імя Ежы Гідройця, спадар Уладзімір Някляеў. Вечер добрый. Неяк читаю Гідройца по-польску. Я наткнулся на один ягоны тэкст, где он называет белорусов недонацией. У перекладах мовы я такого текста не сустрел. Это мне, конечно, резануло, але, ну, як, калі табе кажуць нешта у вочы не надта прыемнае, можна крыўдзіцца, а можна задумацца пра тое, чаму табе гэта кажуць. Я пачаў шукаць, чаму чалавек, які, ну, адносіўся з сімпатыяй да беларусаў, такое выказванне. Я знайшоў шмат рассыпаных заўваг гэтага. Ну, скажам, тое, што яны, гэта значыць беларусы, жывуць
на сваёй зямлі так, нібыта гэта не яна не ёсць іх зямля. Яны ўвесь час чакаюць, што нехто прыйдзе, скажа, это не ваша, і іх забярэ. І яшчэ яны не могуць падняць галаву і сказаць на ўвесь голас: мы ёсць у гэтым свеце, мы нацыя. Назва якой? Беларусы. Дык вось, гэты недахоп, гэты жэст, гэты рух, гэтую справу падняць галаву і сказаць: мы ёсць, мы нацыя, Беларусь, робіць нішто іншае, як беларуская культура, і найперш беларуская літаратура. Літаратура стварыла, выказала першай літаратары беларускія ідэю, саму ідэю беларускасці, ідэю незалежнай краіны Беларусь. Яны яе развівалі, не палітыкі, хаця кожны з іх у той ці іншай ступені быў палітыкам. І калі сёння мяне пытаюцца, што самае важнае у той сітуацыі, у якой мы апынуліся, калі інтэлект беларускі вымелі за мяжу, што рабіць, чым займацца? Я маю на гэта адказ. Тым, чым займаюцца вось лаўрэаты былых прэмій і сённяшняй прэміі Ежы Гідройца. Ствараць падмурак нацый, культуру, літаратуру. Гэта асноўнае, што рабілі ўсе вялікія нацыі, першым сталі вялікімі. Пры ўсім адчаі, які жыве у маім сэрцы, а таксама як у сэрцах многіх з вас, я з радасцю бачу, як развіваецца, не гледзячы на страшэнна неспрыяльныя ўмовы, наша культура і найперш літаратура. Вот усе гэтыя кнігі, я іх усе так ці інакш прагледзю, якія вылучаны на ўзнагароды, гэтым разам заслугоўваюць гэтай прэміі. Проста бліскучае, прыгожае беларускае мастацтва. І гэта мусіць ствараць у нас надзею, веру, нязломную веру, што мы на гэтай зямлі ёсць, былі і будзем. І нават вершык ёсць з 2 радкоў на гэту тэму. Што б ні казалі, ні плялі, мы не ў зямлі, а на зямлі. І вечна будзем на ёй стаяць з нашымі вялікімі папярэднікамі і з тымі людзьмі, якія дастойна сёння працягваюць іх вялікую справу. Загадзя віншую тых, хто трымае сёння ўзнагароду, і спачуваю тым, хто не. Дзякуй. Владимир Някляев. Чаму ж, уласна, галоўная літаратурная прэмія беларусаў носіць такое імя Ежы Гідройць? Народжаны у Менску, знакаміты польскі публіцыст, заснавальнік і рэдактар ужо легендарнага парыжскага часопіса «Культура». Узор інтэлектуальнай адвагі і дальнабачнасці, паслядоўны прыхільнік добрасуседскіх адносін паміж Польшай, Беларуссю, Літвой, Украінай. Яго часопіс сцвярджаў, што як незалежная Польшча немагчымая без вольнай Беларусі, так без польскай падтрымкі нічога не выйдзе з беларускіх спроб убіцца на незалежнасць. За год да свайго скону Гідройць пераконваў Чэслава Мілаша і Веславу Шымборску намінаваць на Нобелеўскую прэмію Васіля Быкова. І казаў гэта наступнымі словамі: «Уручэнне гэтай прэміі беларускаму пісьменніку стала б без перабольшання рэвалюцыяй у Беларусі».
А сёлета прэмія імя Ежы Гідройця ўручаецца 13 раз. І значную частку сваёй гісторыі яна існуе дзякуючы падтрымцы фонду міжнароднай салідарнасці, той нязменнай падтрымцы, што дазваляе арганізатарам уручаць пераможцу першую ўзнагароду. Да мікрафона запрашаю прадстаўніцу фонду міжнароднай салідарнасці спадарыню Катажыну Дэмель. Szanowni Państwo, Шановне господарство, дорогие лауреаты, фонд міжнароднай солідарнасці падтрымлівае 2017 года фонд беларускай солідарнасці. Ежы Гідройць разумеў, якую вялікую ролю адыгрывае мова, асабліва там, дзе адбываюцца рэпрэсіі. Ён верыў, што язык гэта не толькі сродак выразу, але таксама фундамент гісторыі і культуры. Ён заўважыў, што адбываецца, калі нацыянальны язык спіхваецца на бок. Калі язык забіраецца у людзей, мова, то яе у народа забіраецца тоеснасць. Ежы Гідройць стараўся будаваць зразумення таго, што польская будучыня неразрыўна звязаная з будучай Беларусі і беларускай мовай, які пратрываў і выжыў, таму што быў увесь час сваімі творцамі падтрымліваны. Сённяшняя нагарода гэта таксама надзея на тое, што кожны напісаны радок выходзіць па-за літаратуры. Гэта таксама пасведчанне духа на тое, што нягледзячы на ўсе цяжкасці, культура трывае і будзе трываць. Сённяшняя нагорода будзе прызнавацца аўтарам, якія ствараюць тоеснасць беларускай культуры, і пры дапамозе мовы яны ствараюць тоеснасць культуры. Няхай ваша праца прыносіць нам успамін, нагадванне пра тое, што праца аўтара будзе заўсёды заўважаная. І мове таксама дзякуй вялікі беларускаму таварыству «Хатка» і Еўрапейскаму цэнтру салідарнасці, Міжнароднаму саюзу беларускіх пісьменнікаў і ўсім іншым за арганізацыю гэтай цудоўнай узнагароды, гэтай цырымоніі. Ваша цяжкая праца правяла да таго, што гэтая прэмія сталася сапраўдным святам беларускай літаратуры. Фонд міжнароднага супрацоўніцтва будзе падтрымліваць дзеянні беларусаў і беларусак, дапамагаючы ў імкненнях да дэмакратыі і захаванні культуры. Так мы разумеем сапраўдную салідарнасць. Гэта вартасць, якая нас абавязвае быць побач з беларускімі творцамі, якія гэтага патрабуюць. А таксама, калі мы сёння можам разам святкаваць дасягненне самага вялікага з іх. Дзякуй вялікі, і ўжо цяпер я віншую лаўрэатаў. Дэмель. На жаль, спадарства, ўжо 4-й год мы ўручаем прэмію не ў Менску. З вядомых прычынаў па-за межамі сваёй краіны апынуліся сотні тысяч беларусаў. Але вымушаныя выезды, справакаваныя пераследы пачаліся далёка не ў 2020 годзе. Так яшчэ ў 2006 і ў 2010, як і ў іншыя гады, у Польшчы апыналіся новыя і новыя хвалі беларускіх студэнтаў, якія знаходзілі і знаходзяць падтрыманне дзякуючы стыпендыі ад студыю Еўропы Всходняй імя Кастуся Каліноўскага. І мы ўсе, хто мае дачыненне да беларускай культуры, вельмі цэнім гэтую дапамогу. Студыум Еўропы Всходняй неаднаразова падтрымліваў і прэмію Ежы Гідройця. І мы запрашаем на сцэну яго прадстаўніка, каардынатара офіса стыпендыяльнай праграмы імя Кастуся Каліноўскага пры ўрадзе Рэспублікі Польшча, спадара Ярослава Ксёнжака.
Szanowny Siabry, Szanowni Państwo, Шаноўныя сябры, шаноўнае гаспадарства, ад імя дырэктара Яна Маліцкага, дырэктара студіям Еўропы Ўсходне-Варшаўскага універсітэта, вельмі шчыра дзякую за запрашэнне на гэтую прыгожую урачыстасць. І я павінен сказаць, што нашыя кантакты, як студыум, кантакты з беларусамі вельмі шматбаковыя. Мы адзінка універсітэцкая, адзінка Варшаўскага універсітэта, але мы стараемся супрацоўнічаць. Я не хачу казаць пра дапамогу, але мы стараемся супрацоўнічаць з беларускім бокам у як мага найбольш шырокім памеры. Мы мелі гонар супрацоўнічаць са спадаром Уладзімірам Нікляевым у цяжкіх для яго часах. Мы запрашалі яго на канферэнцыі навуковыя, каб там ён мог таксама прадстаўляць беларускую паэзію, бо гэта было патрэбна і натуральна, і гэта было важна, неабходна. Стыпендыяльная праграма імя Кастуся Каліноўскага ад 2006 года дзейнічае і развіваецца. З аднаго боку гэта вельмі добра, а з другога, можна сказаць, на жаль, бо сітуацыя ў Беларусі не змяняецца, не палепшваецца. Але для тых, хто шукае ў Польшчы, маладыя людзі, студэнты, якія хочуць пачаць вучыцца ў нашай краіне, мы аказваем усехбаковую дапамогу. Гэта вельмі важна, каб яны чулі, што яны не адны, што яны могуць пачаць, а таксама працягваць сваю жыццёвую кар'еру ў польскіх умовах. Гэта таксама дапамога для маладых навукоўцаў, якія пачалі сваю навуковую дзейнасць у Беларусі, але былі змушаныя яе прарваць па незалежных ад іх прычынах, як там кажуць. Але ў іх таксама ёсць шанец, дзякуючы гэтай стыпендыяльнай праграме, на працягу аднаго года працягваць гэтую навуковую працу, каб здабыць досвед. І таксама пад вокам дасведчаных навукоўцаў. І мы стараемся рабіць усё гэта, але нашыя кантакты з беларускай літаратурай сапраўды вельмі шырокія, як на універсітэцкую адзінку, цэнтр беларускіх студый, і яны таксама, якія не могуць працаваць у навуковых інстытутах у сваёй краіне. Яны арганізоўваюць штогод канферэнцыю, і яны яе прысвяцілі сотай гадавіне нараджэння Васіля Быкова, пісьменніка, які для беларускай літаратуры значыў і значыць вельмі шмат. Мой кантакт з гэтым аўтарам быў вельмі выпадковы, але да сённяшняга дня я памятаю, што ягоныя радкі, калі я чытаў гэтыя творы ў мае студэнцкія часы, калі вы на мяне паглядзіце, цяжка ўверыць, што я быў маладым чалавекам, студэнтам, але я памятаю да сённяшняга дня, што гэтая постаць, кавалкі ягонай творчасці, гэта у маім персанальным памеры, яны пацвярджаюць, што гэта было не звыклае значэнне. Тое, што мы робім не толькі з прымусу, што так трэба. Мы перакананыя, што так трэба. Мы перакананыя, што Беларусі трэба дапамагчы, так як калісьці іншыя краіны дапамагалі Польшчы. Цяжка недаацаніць вартасці літаратуры і культуры. Ад акупацыі нямецкай у Польшчы аднім з важных часопісаў, які друкаваўся ў Польшчы, быў часопіс «Штука і народ», таму што без народу няма штукі, таму што гэта творчасць павінна быць незалежная, бо калі мы капіруем запатрабаванне ўладаў, то гэта не мае сэнсу і гэта не будзе мець сэнсу. Але тыя творы, якія паўставалі некалі ў Польшчы, бо былі такія творы, сёння з'яўляюцца прадметам
такога сатырычнага позірку, а яны не ўпісаліся ні ў якую гісторыю нашай культуры. Культура мусіць быць незалежная і непакорная. Яна павінна адлюстроўваць тое, што баліць грамадству, а не заўсёды павінна падабацца ўладам. У беларускіх умовах, на жаль, гэта немагчыма, але ў нас ёсць магчымасць дапамагаць тым, якія ў спосаб незалежна і непакорна хочуць беларускую культуру ў непакорным дусе будаваць. У гэтым годзе ў Гданьску вельмі сардэчна віншую усіх тых, каго намінавалі на ўзнагароду. Я спачуваю журы, што яны маглі выбраць толькі па адной асобе. Я спадзяюся, што на прэмія імя Ежы Гідройцы яна вытрывае гэта цяжкія часы і калісьці будзе блішчэць поўным блескам у незалежнай Беларусі. Жыве Беларусь! Дзякуем, спадар Ярослаў Ксёнджак. А цяпер, уласна, пра журы прэміі. Намінантак і намінантаў сёлета ацэньваюць 7 літаратурных экспертак і экспертаў, з якіх 4 пагадзіліся на публічны ўдзел. Гэта літаратуразнаўца, доктарка філалагічных навук Ульяна Верына, ад'юнкт кафедры беларусістыкі Варшаўскага універсітэта, кандыдатка філалагічных навук Катажына Дрозд-Урбаньска, літаратуразнаўца і драматург, загадчык кафедры славянскага літаратуразнаўства універсітэта Марыі Кюры-Складоўскай Сергей Кавалёў, паэтка, аўтарка прозы і праваабаронца Югася Каляда. Двое сябраў журы прысутнічаюць у гэтай зале, яшчэ возьмуць слова. Давайте бліжэй пазнаёмімся з фіналісткамі і фіналістамі. Усе 6 кніг выйшла ў выдавецтвах, якія вымушаныя працаваць па-за межамі Беларусі. У Варшаве, Празе і Вільні. Можна сказаць, што беларуская незалежная культура ў выгнанні працягвае справу Ежы Гідройцы, які стварыў у эміграцыі выдавецтва «Літаратурны інстытут». Усяго у Гідройце выйшла больш за 500 кніг, якія вучылі незалежна думаць, нелегальна пераадольвалі межы, пашыралі абсягі свабоды. Аднойчы дазволілі чытачам ды чытачкам прачнуцца ў сваёй краіне. Прадстаўляць фіналістак і фіналістаў мы будзем з дапамогай буктрэйлераў, створаных творчай кінагрупай з Гданьска і агучаных камандай прафесійных выканаўцаў аўдыавыдавецтваў «Кніжны воз» і аўдыабук books.by. Вот жа, у 6 наймацнейшых удзельніц і удзельнікаў сёлетняй прэміі імя Ежы Гідройцы увайшлі наступныя кнігі. Трэба уявіць Сізіфа шчаслівым. Trzeba wyobrazić sobie Syzyfa szczęśliwym. Walentin Akudowicz. Wydawnictwo Łogwinał. 2023 rok. Ta książka opowiada, jak mówi sam autor, opowiada o wielu rzeczach i ludziach, ale przede wszystkim o twórcach. O tych, którzy dobrowolnie podnieśli z ziemi ciężar, który nazywają moją ojczyzną. I unieśli go na swoich barkach. Dzień po dniu wspinają się coraz wyżej, by kiedyś zobaczyć, jak kamień z hukiem znowu staczy się na dół. A to oznacza, że trzeba wrócić do początków. I my wracamy. Szanowne gospodarstwo, zapraszam do obejrzenia pierwszej zapowiedzi. Валянцін Акудовіч. Трэба ўявіць Сізіфа шчаслівым. Хаця, як вядома,
Насамрэч мова месціцца не на языку і нават не ў галаве, а ў спратах падсвядомага. У чужой мове няма твайго імя. Кожны з нас, хто сам сябе вучыў беларускай мове, быў пакліканы да навукі з нейкіх апрычоных матывацыяў. І ніхто з іншага не скажа, чаму ён гэтак зрабіў і што з сваей навукі мае. Асабіста я з яе прыдбаў сабе лёс. Да гэтага меў адну долю. І не толькі таму, што лёс кожнага літаратара перадусім знітаваны з мовай, а найперш таму, што толькі праз мову змог пачуць, куды хіліць мяне лёс. І, ўласна, пачынаем узнагароджанне шорт-лістараў ганаровымі дыпломамі. Для Валянціна Акудовіча дыплом фіналіста прэміі атрымае спадарыня Вераніка Акудовіч. Запрашаю на сцэну. Добрый день. Добрый день. Зачитаю невялікае пасланне ад Валянціна Акудовіча. Я нарадзіўся і асталеў у мястэчку Свіслач, ад якога па асфальтаванай дарозе да мяжы з Польшчай быў з дзясятак кіламетраў. Таму польскасць у самых розных фарматах была досыць шырока распаўсюджана ў нашым рэгіёне і зусім мне не чужая. Як не чужой была беларуская культура Ежы Гідройцю. Як толькі прэмія яго імя з'явілася ў нашай прасторы, яна адразу вылучылася ў лідары сярод іншых літаратурных узнагарод. Здаецца, якраз з гэтай прэміі я зразумеў, наколькі такога кшталту ганараванні важныя для беларускай літаратуры як такой, ды і для ўсяго нашага грамадства. Беларусы нечакана ўсвядомілі, што напісаўшы хорошую кнігу, можна зарабіць ганаровы статус пісьменніка і нават трошкі грошай. Ды і я сам, дарэчы, паходжу з тых беларусаў. І яшчэ. Літаратурныя прэміі мне нагадваюць пагранічныя слупы, вызначальнікі межаў. Маўляў, тут ужо нашая беларуская тэрыторыя. Таму чым болей у нас будзе гэтых прэміяў, тым больш падпорак будзе мець беларуская культура, і тым мацнейшай будзе наша краіна. Для беларускага свету Ежы Гідройц вялікая і значная фігура, і роўных яму, магчыма, няма. Таму я вельмі ўдзячны журы менавіта гэтай прэміі, што заўважылі мой сціплы даробак у выглядзе хронік беларускага інтэлектуала. Нарэшце Сізіф можа трохі адпачыць. Дзякуй. Дзякуем. Дзякуем і віншуем. Наступная кніга «Забіць у Палмінзага». Аўтар Зміцер Бартосік. Настępna książka Zabić pełnomocnika Ministerstwa Aprowiz 2022. Кніга апавядае пра невядомыя факты беларускай гісторыі на падставе дакументаў і галасамі жывых сведак, якіх на момант выхаду кнігі амаль не засталося. Гаворка ідзе пра апошнюю спробу ўратавання рэальнасці, якой яна была у пасляваеннай Беларусі, без інтэрпрэтацый. Зрэшты, ў 2017 годзе спадар Зміцер Бартосік стаў лаўрэатам прэміі за кнігу «Быў у пана Верабейка гаварушчы». Ці здолее і зробіцца ён першым двухразовым пераможцам прэміі Гідройце, убачым ужо неўзабаве, а пакуль увага на экран. Зміцер Бартосік. Забіць у Палмінзага. Я паспрабаваў зірнуць на рэчы вачыма свайго героя. І раптам адчуў сябе наведнікам начнога музея. Карціны і вобразы, якія паўстаюць з крамзоляў следчых і няроўных літараў друкарскіх машынак, сплятаюцца ў адзін драматычны сюжэт – батальнае палатно. Але ў маіх руках толькі ліхтарык,
промнем якога я магу выхапіць адно кавалак карціны. Каб убачыць увесь сюжэт і маштаб палатна, майго ліхтарыка замала. Вось на полі пара коней, цягнуць за сабой жняярку, гэткі падобны да самалёта этажыркі камбайн. Адзін конь уздыблены, у ягоную збрую учапілася маладая жанчына, другі конь ірвецца ў бок. Ягоны хвост гарыць. Калі перавесці ліхтарык у бок, крыху вышэй, на ўскрайку поля, відаць гурт людзей. Дзясяткі асобаў. Над натоўпам гараць паходні. Узначальвае шэсце паважная сівая кабета. У руках у яе драўлянае распяцце. Ганаровы дыплом фіналіста прэміі імя Ежы Гідройца атрымлівае Зміцер Бартосік. Калі ласка, просім на сцэну. Неяк мы з прыяцелем, які сам кніжак не піша, зайшлі ў вялікую кнігарню ў Менску, і ён мне кажа: слухай, я думаў, акторы все ж таки самыя эгацэнтрычныя людзі. Не, все ж таки самыя эгацэнтрычныя людзі гэта пісьменнікі. Таму што якім трэба валодаць нейкім славалюбствам ці самаўпэўненасцю, каб у гэтыя дзесяткі тысяч кніг, якія стаяць на паліцах кнігарні, яшчэ прапанаваць, што тут не хапае яшчэ адной, маёй менавіта не хапае. І ўсё ж такі, без усялякай сціпласці, я хочу сказаць, што менавіта гэтай кнігі у беларускай дакументалістыцы менавіта і не хапала. І гэта не таму, што я такі вялікі. Мне здаецца, што тут ёсць спроба адказу на пытанне, чаму Беларусь сёння такая. Дзякуй вам вялікі. Зміцер Бартосік, дзякуем і працягваем. Наступная кніга «Гарэзлівы пацалунак», кніга другая, аўтарка Ева Вайтоўская, выдавецтва Янушкевіч, 2023. Падзеі кнігі разгортваюцца на філалагічным факультэце Беларускага універсітэту, у экалагічным летніку для дзяцей Чарнобыля і ў офісе сусветна вядомай беларускай IT-кампаніі. Але ўсё гэта толькі дэкарацыя, у якіх праходзіць праверку пачуцці галоўных герояў, іх сяброў, сябровак, мам і татаў. У аснову рамана лёг сюжэт культавай японскай мангі «Ітадзура на кіс» «Гарэзлівы пацалунак», што выходзіла ў Японіі ў 1990-х гадах. Калі ласка, буктрэйлер. Ева Вайтоўская. Гарэзлівы пацалунак. Кніга другая. Цудоўныя такія дні стаялі вераснёвыя, але неба раптоўна зацягнула хмарамі і сабралася на дождж. Гэта было яшчэ адным выдатным завяршэннем чарговага дня Соні Сінічкі. На цнянцы было ветрана. Хутчэй бы прыйшла Машка. Соня абаперлася на парэнчы над вадою. Цямнела, запальваліся ліхтары. Яна нацягнула капюшон, бо дождж пачаўся і ліў усё мацней, б'ючы па тканіне плашча. Пад нагамі паўколам грукатаў вадаспад воднай сістэмы. Вада зверху, вада знізу. Да гэтага кактэйлю дадалася трэцяя, салёная вадкасць. Слёзы, якія цяклі па твары Соні Сінічкі. Раптам, прынамсі, адна з трох субстанцый перапынілася.
проста ў паветры над Соняй ніадкуль вырас парасон. У сваім рэпертуары, сінічка, цяжка было зірнуць прагноз надвор'я. Ты адкуль тут, Станкевіч? Я чакала не цябе. Марыя перадае прабачэнні. Яна не прыйдзе. Здаецца, вырашыла праблему, а я табе туфлі прывёз. Спадзяюся, падыдуць і спадабаюцца. Можаш іх лічыць вясельным падарункам. Я жадаю шчасця і больш не турбую. Для Евы Вайтоўскай дыплом фіналісткі атрымлівае літаратурная глядальніца і перакладчыца Наста Карнацкая. Запрашаем на сцэну. Я вельмі шчыра ўсцешаная тым, што маю гонар прадстаўляць гэтую кнігу. У мяне ёсць для вас колькі слоў ад Евы. Дарагія чытачы, шаноўныя арганізатары прэміі Ежы Гідройця, шаноўныя журы, звяртаюся да вас у гэты дзень з вялікай радасцю, бо увайсці ў кароткі спіс галоўнай прэміі прозы для Беларусі вялікі гонар. Але я адчуваю сёння і замяшанне, і нават смутак, бо раман у 2 кнігах «Гарэзлівы пацалунак» быў створаны не дзеля прэміі. Кажу гэтыя словы без усякага какетства. Калі ў 2018 годзе выдавецтва Янушкевіч у Мінску зацікавілася моладзевым раманам паводле японскай мангі, я мела перакананне, што масавы жанр дапаможа незалежным пісьменнікам і кнігарам прабіць 4-ю сцяну, якая ў нашых умовах хутчэй трывалы мур. Мне мроіліся, калі не чэргі прыхільніцы-прыхільнікаў на аўтограф-сесіях, то прынамсі праездкі ў школы, сустрэчы ў бібліятэках, продажы ў супермаркетах. Тады, калі ствараўся тэкст, гэта здавалася абсалютна магчымым. Першая кніга выйшла ў Менску ў 2020 годзе. Нагода для гэтага майго звароту другая кніга, працяг першай. Яна выйшла ў 2023 годзе ў Варшаве, бо выдавецтва рэлакавалася. Вядома ж, гэта не мая віна і не віна кагосьці яшчэ ў гэтай зале, але я адчуваю няёмкасць перад чытачамі, якія цяпер збіраюць раман як пазл з 2 частак. Я ведаю, што другую частку выпісваюць у Беларусь, а прачытаўшы, перадорваюць сябрам ці нават прадаюць онлайн па астранамічных коштах. Гэта цешыць аўтарскую пыху, але так быць не павінна. Мне дасылаюць паведамленні, што адзін асобнік кнігі ў раённых школах вандруе па руках. Яго чытаюць цэлым класам і нават паралеллю. Я недалёка адзіна айчынная пісьменніца, якая здабыла гэткую прэмію чытацкіх сімпатый, але так быць не павінна. Замест аўтограф-сесій і турнэ па школах я атрымліваю звесткі ад знаёмай псіхатэрапеўткі, што першая кніга гарэзлівага пацалунку самы зачытаны і патрапаны асобнік у аддзяленні неўрозаў і памежных станаў адной з бальніц Мінска. Так дакладна быць не павінна. У прынцыпе, маёй кнігі ў фінале прэміі Гідройця быць не павінна. Але што паробіш? Мы сабраліся разам на лапіку культурнай прасторы пасля гуманітарнай катастрофы. Я дзякую усім далучаным за тое, што давялося стаць часткай гэтай падзеі. У прыватнасці, калі па парадку, я дзякую усім бета-рыдарам маёй кнігі, якія дапамагалі рабіць яе лепшай на самым пачатку. І ў тым ліку фіналістцы Гідройця Ганны Янкута. Я дзякую сваёй геніяльнай рэдактарцы, якая не хацела быць тут названай і якая яшчэ некалькі доўгіх месяцаў не зможа патрымаць у руках свой рэдактарскі асобнік. Я дзякую Андрэю Янушкевічу і яго камандзе за тое, што паверылі ў праект і давялі яго да канца ў складаных для гэтага умовах. Дзякую Насці Карнацкай, што пагадзілася прадставіць кнігу ад майго імені і ад выдавецтва. Я дзякую ўсім, хто адгукаўся на выхад кнігі, літаратурным блогерам, крытыкам, у тым ліку адной удзельніцы конкурса школьных навуковых прац, якая зрабіла выснову, што беларускія аматары мангі будуць не супраць прачытаць мой раман, калі ў яго дадаць больш ілюстрацый. Я дзякую шаноўнаму журы за высокую ацэнку маёй кнігі. Я жадаю удачы ўсім калегам на фінале прэміі, і асабліва Валеру Гапееву, многія кнігі якога я аналізавала як добры прыклад літаратуры для падлеткаў, а таксама Валянціну Акудовічу, які не толькі плён навучыў усё мае пакаленне творчаму пісьму, але і паказаў, чаму варта пісаць па-беларуску для беларусу. Пры канцы я хачу з удзячнасцю згадаць класікаў з канону майго жанру. Для мяне гэта Алена Васілевіч, Іван Сяркоў, Іван Меліш, Людміла Рублеўская, Пятро Васічэнка, Уладзіслава Хроменка, Джейн Остэн, Джан Роулінг і, безумоўна, Уладзімір Караткевіч, у дзень нараджэння якога сёння мы тут, і Адам Міцкевіч, у якога сёння дзень памяці. Без іх беларуская рамантычная проза сёння была б немагчымая. Шчыра, ваша Ева. Дзякуем. Наста Карнацкая ад імя Евы Вайтоўскай.
І наступная кніга «На прызбе ў Сілічах». Аўтарка Марыя Вайцяшонак, выдавецтва «Фляубаум», 2023. Літаратурная творчасць Марыі Вайцяшонак трымаецца на сваёй ужо амаль міфалагічнай нацыянальнай самасці і старой класічнай традыцыі. Блог-дыялог «На прызбе ў Сілічах» з'явіўся дзякуючы дапамозе Аксаны Ёркінай. Марыя нагаварвала на тэлефоне сваё стаўленне да тых ці іншых актуальных і злабадзённых падзей свайго і грамадскага жыцця, задаючы тэму размовы альбо адказваючы на пытанні каляжанкі. Гэтыя тэксты маюць уражлівую мастацкую аснову як у сюжэтным, так і ў моўна-стылістычным плане. А цяпер паглядзім, як пабачылі кнігу стваральнікі бук-трэйлера. Марыя Вайцяшонак. На прызбе ў Сілічах. Мой дом — гняздо збярвення ля самага поля. Сёння раніцай адчыніла дзверы, яе жаўрук. Блізка, побач, быццам перазвон завушніц. Яго ніколі мне не ўдалося ўбачыць у небе. Трымаецца ні над чым, як маё натхненне жыць. А насупраць дзвярэй лётае, корміць дзяцей маленькая шэрая птушка. Пад самымі нашымі нагамі, пад нашы галасы, такая малая, а з такім вялікім даверам, з якім і людзі адно да аднаго цяпер рэдка ставяцца. Нарэшце я ведаю, чыя я ёсць. Я Марыльчына. У мяне ніколі не было большай радасці, вышэйшай навукі, справядлівейшага адрасу маёй душы, як вёска Грыдзькі на Пастаўшчыне. Я грыдзькаўская. Мой сад як нотны стан. Тут вельмі абжыты край, абжытыя птушыныя нябёсы. Тут не згубішся, трэба прывыкаць. Гэта моя сённяшняя навіна. Я буду тут жыць. Для Марыі Вайцяшонак дыплом фіналісткі прэміі «Гідроіці» атрымлівае паэтка Настя Кудасова. Добрый вечер. Мне асабіста тут вельмі прыемна быць, мяне не проста прызначылі. Гэта блізкая і дарагая мне кніга, вельмі блізкага чалавека. І я, канешне, удзячная Марыі, што яна пазваніла і папрасіла быць тут за яе. Я зачытаю слова, якія яна папрасіла перадаць. Вітаю вас, шаноўнае панства. Пра тое, што маё імя трапіла ў спіс на ўзнагароджанне такой прэстыжнай літаратурнай прэміі, я даведалася ў тым самым месцы, дзе была народжана кніжка «На прызбе ў Сілічах». Для мяне гэта было поўнай нечаканасцю. Але ж і сама кніжка нарадзілася нечакана. Яна вырасла з маіх разважанняў і назіранняў за жыццём, з майго блога ў інтэрнэце. Яго я, на жаль, не магла пісаць сама, бо губляю зрок. Я начытвала на дыктафон па тэлефоне, а моя прыяцелька Аксана Ёркіна здымала з дыктафона і ставіла на маёй старонцы ў Фейсбуку. І раптам гэтыя запісы сталі кнігай. Я вельмі радая, што яна дайшла да чытачоў, што яны яе заўважылі. Мне вельмі прыемна, што маё прывітанне з Сілічаў даляцела да Польшчы, не чужой мне краіне. Мой бацька быў польскім асаднікам, служыў у Пілсудскага. Дзякую вам за ўвагу да маёй асобы і да маёй літаратурнай працы. Я ўсхваляваная сваім вылучэннем на прэмію і наогул у мяне адчуванне, што я запрошана на баль. Шкада, што з намі няма Шопена. Дзякуем. Настя Кудасова для Марыі Вайцяшонак.
А цяпер кніга «Вольнеры», пра 200 аўтар Валер Гапеев, выдавецтва Янушкевіч, 2023. Тое, што ты лічыш дробяззю, раптам можа перавярнуць твой свет. І асабліва тады, калі ты гэтую быццам дробязь губляеш. Перад вамі самае беларускае з беларускіх фэнтэзі. І ў чалавечым свеце, і ў іншай свеце дзейнічаюць тутэйшыя стварэнні, багі і духі. Сама дзея рамана адбываецца ў Мінску і вакол яго, і пераход у іншы свет знайсці нескладана. Трое сяброў і мноства дарог і варыянтаў рэальнасці. Глядзім буктрэйлер. Валер Гапеев, «Вольнеры», пра 200. У самым пачатку адзіны сусвет жыва падзяліла на два. Мы засталіся ў сваім, людзі перайшлі ў іншы. Берагіня зрабіла кубак. Вада з гэтага кубка лілася ў крыніцы сусвету людзей. Такім чынам людзі маглі адрозніваць дабро і зло, праўду і няпраўду. Лацынра захацела авалодаць кубкам. Яе слугі, шуйцары, скралі кубак, але ж па дарозе пабіліся і разбілі яго. Пярун спапяліў тых шуйцараў, а кожны аскалёпак абгарнуў у гліну. Крумкачы разнеслі іх па двух сусветах. Цяпер шуйцары і злыдні шукаюць аскепкі. Так загадала Лацынра. Для Валера Гапеева дыплом фіналіста прэміі атрымлівае Алексей Гаурес. Калі ласка, запрашаю на сцэну. Вітаю. На жаль, спадар Гапеев не мог сёння ўчаснічаць, удзельнічаць спатканню, але гэта не значыць, што няма што сказаць. 6 кніг, такіх розных, 6 аўтараў, кожны з якіх адрозны ад іншых. Мы ўвогуле, кожны чалавек унікальны, але вось 6 аўтараў, і ў іх ёсць адно тое агульнае, што ўсіх іх яднае. У некага гэта паперадзе, нехта хавае гэта ў сярэдзіну, а нехта зберагае далёка. Калі капаць вельмі глыбока, дык агульнага між фіналістамі знойдзецца нямала. Неяк герой Вольнераў другой кнігі ў задуменні зазначыць. А між усе людзі на зямлі зробленыя з адной зоркі. Ну так каб узніклі ўсе гэтыя элементы кшталту жалеза, медзі, серы і іншых каліяў з натрыем, воблака вадароду ў касмічнай прасторы павінна было загуснуць. Пасля ўспыхнуць зоркай, зорка павінна была згарэць праз колькі мільярдаў гадоў і пасля ўзарвацца. І ў тым выбуху нарадзіліся ўсе тыя элементы, якія сабраліся і сталі кожным з нас. Мы ўсе з адной зоркі. Гэта тое вялікае, што агульнае. Але зараз не пра гэта, а пра менш значнае такое відавочнае. Што ж такое відавочнае агульнае ў фіналістаў прэміі гэтага года? Ды літара А у кожным прозвішчы. Так, вы будете смяяцца. Да пасля гэтага наіўнага адкрыцця давайце дробнай рысачкай падкрэслім. Часам наша агульная зусім не складаная і яднаюць нас простыя рэчы, такія як праца і літаратура з літарай А. І яшчэ многае з літарай А, а сярод іх жаданне бачыць Беларусь. Дзякуй. Дзякуем. Спадарства, спіс паволі завяршаецца. Яшчэ адна кніга «Час пустазелля». Аўтарка Ганна Янкута, выдавецтва Янушкевіч, 2023. Гэтая кніга спроба асэнсаваць бясчасце, у якім апынуліся беларусы пасля 2020 года.
Яна складаецца з рэальных і выдуманых гісторыяў, выпадкова пачутых фраз на розных мовах, мімалётных уражанняў, захапленняў і ўспамінаў таго, што мы можа напаўняць жыццё ў час дыктатуры і ў Беларусі, і ў вайны ва ўкраіне. Кніга паказвае свет вачыма беларускія, якая апынулася ў вымушанай эміграцыі і спрабуе зразумець працэсы, відавочныя і ледзь улоўныя, якія адбываюцца цяпер у свеце. І цяпер апошні на сёлетняй цырымоніі бук-трэйлер. Ганна Янкута. Час пустазелля. У казах людзі могуць раптам ператварыцца ў казачных герояў. Паспрабуй паверу іх. Я не ведаю, дзе праходзіць мяжа паміж перажытым і выдуманым, паміж тым, што было насамрэч, і тым, як я гэта ўспрыняла, паміж чалавекам і персанажам. У нейкім сэнсе я ўвесь час падглядаю і падслухоўваю, каб ухапіць нешта, што адбываецца цяпер у свеце. Але мы і ёсць тое, што ў ім адбываецца. Каму, як не нам, пра гэта гаварыць? І сапраўды, каму як не нам, запрашаю на ганаровы дыплом фіналістку Ганну Янкуту. Добры вечар, шаноўныя сябры. Гэтая кніга, ёй вельмі пашанцавала, ну і мне, як яе аўтарцы таксама. Калі я працавала над ёй, то атрымлівала вельмі шмат дапамогі ад розных людзей. І кожны этап працы над кнігай – гэта сума ўзаемадзеянняў, узаемадапамогі і салідарнасці. Таксама гэтая кніга сустрэла вельмі шмат прыхільных і вельмі прыязных чытачак і чытачоў. Вялікі дзякуй усім гэтым людзям. Я вельмі радуюся, і гэта вялікі гонар для мяне быць у шорт-лісце гэтай прэміі. І я вельмі шчыра дзякую усім, хто працаваў над арганізацыяй гэтага мерапрыемства за тое, што гэтай такой свята літаратуры магчымая сёння ў нашых умовах. Дзякуй вялікі арганізатарам цырымоніі, арганізатарам усёй прэміі, камандзе беларускага пэн-цэнтра. Дзякуй усім партнёрам, усім, хто зрабіў сённяшні дзень магчымым. І вялікі дзякуй гаспадарам гэтага гістарычнага месца. Дзякуй журы, якое працавала. Дзякуй майму выдаўцу Андрэю Янушкевічу. Дзякуй вялікі ўсім, хто цяпер тут прысутнічае, хто прыйшоў падтрымаць нас, беларусам Гданьска. І дзякуй тым, хто глядзіць трансляцыю. Сярод іх вельмі шмат блізкіх і дарагіх мне людзей. Хачу шчыра падзякаваць усім. І сёння я буду святкаваць незалежна ад таго, хто атрымае гэтую прэмію. Дзякуем. Ганна Янкута. Сябры, тыя з вас, хто сочыць за літаратурнымі навінкамі і чытае беларускія кнігі ў любым фармаце, хто заўзімаецца за любых аўтараў і аўтарак, хто амаль дзесяцігоддзя хваляваўся, калі ж нарэшце кансерватыўны свет прызнае і ацэніць ролю пісьменніц жанчын, і вось нешта пачало змяняцца да лепшага. Тыя, хто перажывае за аднаго, не прачытаўшы яго 5 канкурэнтаў, і тыя, хто прачытаў усіх, каб быць аб'ектыўным, тыя, хто думае, што ўсё куплена і ўсё прададзена між удзельнікамі тусоўкі, і тыя, хто верыць, што сапраўдны талент абавязкова праб'ецца і прарвецца. Ужо зусім хутка вы пачуеце адказы на ўсе вашыя пытанні. Але перш чым вы даведаецеся імёны лаўрэатаў, адбудзецца яшчэ адзін урачысты і вельмі прыемны момант.
Сёлета у прэміі імя Ежы Гідройця ёсць спецыяльная ўзнагарода, якая з'явілася дзякуючы партнёру прэміі Еўрарадыё. Выбарам рэдакцыі ў адной з кніг фіналістак і фіналістаў з'явіцца эксклюзіўная аўдыёверсія. На відэа галоўны рэдактар, журналіст, таксама сёння, дарэчы, узгадаць, што і літаратар Павел Свердлоў. І мы дазнаемся, хто атрымае спецыяльную ўзнагароду рэдакцыі Еўрарадыё. Калі ласка. Прывітанне, сябры! У рэдакцыі Еўрарадыё цяпер ёсць невялікі кніжны клуб. Ён і вырашаў, які з удзельнікаў шорт-ліста сёлетняй прэміі Гідройця атрымае права на запіс аўдыёкнігі ў нашай студыі. Прайшлі гарачыя дэбаты, і ў гэтым абмеркаванні перамог «Гарэзлівы пацалунак» кніга другая Евы Вайтоўскай. Віншую. Дарэчы, аўдыёкнігу «Пашто ідзеш воўча» адной з мінулых пераможцаў прэміі Гідройця Евы Вежнавец толькі на нашым YouTube-канале праслухалі 47 000 разоў. Упэўнены, што другую кнігу «Гарэзлівага пацалунку» таксама чакае поспех. Адна з галоўных функцый незалежных медыяў – несці беларускую культуру, сучасную беларускую літаратуру да сучасных беларусаў. І я вельмі ўдзячны арганізатарам прэміі Гідройця за тое, што яны далі нам такую магчымасць. Павел Свердлоў, а я запрашаю прадстаўніцу Евы Вайтоўскай за «Гарэзлівы пацалунак» кніга другая, прадстаўніца Наста Карнацкая. Дзякуй. Я не спадзявалася, што я зноў выйду на гэтую сцэну, але я спадзяюся, што мы з вамі яшчэ сустрэнемся. Тут ніхто не спадзяецца, але здараюцца неспадзяванкі таксама. І цяпер мы, уласна, пачынаем ганараванне лаўрэатак і лаўрэатаў. Спачатку ўзнагарода за 3е месца. Прызам за яго, дзякуючы Міжнароднаму саюзу беларускіх пісьменнікаў, будзе выданне наступнай кнігі літаратаркі або літаратара. Рашэнне журы агучвае яго удзельніца, даследчыца беларускай літаратуры Катажына Дрозд-Урбаньска. Szanowne gospodarstwa, dobry wieczór. Ja chciała jeszcze сказать некалькі слоў про працу у журы, тому что это wielki honor, ale tak sama wielka odказнасць. Прабачце, ale ja nie могу открыть гэтага конверта. Раней нічога з nim nie robiła. I u гэтым chodzi tak sama. U pracy u jury byli ciekawe dyskusje, różne punkty gledzenia i tak nam udało się wyraszyć. A ciapier pora na 3 miejsce. Za dokumentalna mastacka świadczenie pra tragiczną staronku białoruskiej historii ważna je u ciapieraśni czas. 3 miejscem premii imienia Jerzy Giedroycia honoruje się autor knihi Zapić u Pałminzacha Zmicier Bartosik. Wydawiectwa Radio Swobodna Europa. Я для аўтографаў на кнігу зрабіў невялічкі верш, як бы ад імя маіх герояў, таму я вот хочу зараз прачытаць. Нам лёс не прадугледжваў працяг, мы знікнуць мусілі ў цемры незваротнай, але мы застаемся жыць хаця б імёнамі на аркушах пажоўклых. За свой адчай і свой ліхі кураж мы заплатілі мерай найвышэйшай, хоць зрэдку успамінайце нас, інакш нішто не мае і не мела сэнсу. Дзякуй. Зміцер Бартосік. А цяпер час даведацца пра лёс другога месца. Лаўрэатка ці лаўрэат другой узнагароды, дзякуючы Міжнароднаму саюзу беларускіх пісьменнікаў,
атрымае творчую стыпендыю, магчымасць месяц працаваць у Швецыі ў доме пісьменніка на востраве Готланд. Узгадваю тое месца, самому захацелася. Запрашаем агучыць рашэнне журы яго сябра, літаратуразнаўцу, прафесара, драматурга Сергея Ковалёва. Ну что ж, шановное господарство, другое место. Вот спартовцы кажут, что самое крыўднае – это 4-е перед пьедесталом. Але гэта, ну, дыскусійна. Другое таксама уже амаль перамог. Может, другое место – это таксама важное место. Вось. Але, может, нейкі аўтар пачуе смак, што вось ужо трымаў у руках і галоўную ўзнагароду і напіша новую кнігу. Вось тут мой калега, прафесор Ежик Ксёнджык, выказаў нам спачуванне сябрам журы. Я думаю, што наадварот нам пашанцавала прачытаць столькі цікавых кніжак, тым больш у параўнанні з мінулымі. Я памятаю, у 19-м годзе давялося чытаць 55, а ў гэтым годзе толькі 15. І скажу вам, што гэтыя кніжкі чыталіся з рознай ступенню прыемнасці, з рознай хуткасцю. І вось эту кнігу, якая атрымала другое месца, я памятаю, пачаў чытаць, адразу адклаў сабе на адпачынак, каб будзе часу шмат. Ну, каб проста не пропускаць там ні слова, ні сказа, тому што там і шмат думак, і все гэта было вельмі важна. Напэўна, вы заўважылі, што у прэміі Гідройца в апошнія гады вялікую увагу займаюць кнігі дакументальныя, так званы нон-фікшн, якая, магчыма, ратуе трошачкі прозу. Проза такі гатунак, ён вымагае часу для асэнсавання. Гэта не паэзія, калі можна адгукнуцца на заўтра. Цябе вот скалыхнула нейкая падзея, пачуццё, ты напісаў верш. Раман патрабуе часу, патрабуе дыстанцыі. І гэта літаратура крышку нас ратавала. Але хацелася, каб развівалася, безумоўна, і сама проза. Менавіта такія празаічныя творы мы шукалі і чыталі з найбольшай цікавасцю. Акрамя таго, прэмія Гідройца, яна пацвярджае, безумоўна, дасягненні ўжо знаных літаратараў, тыя, якія ўжо вядомыя на літаратурным небасхіле. Але задача гэтай прэміі яшчэ і падтрымліваць тых, хто ўваходзіць у літаратуру, адкрываць новыя імёны. І вось я вельмі рады, што другое месца заняла кніга, у пэўным сэнсе дэбют. Няхай сабе не ў літаратуры, але прынамсі у новым для беларускай літаратуры і для гэтага аўтара жанра. І што гэта кніга, яна ўжо бліжэй да прозы, чым да нон-фікшн. Калі гэта фікшн, то это ўжо аўтафікшн. Шановнае гаспадарства, з задавальненнем агучваю другое месца. За шчыры аповед залучанай назіральніцы і ўдзельніцы сучаснай гісторыі другім месцам прэміі імя Ежы Гідройца ганаруецца аўтарка кнігі «Час пустазелля» Ганна Янкута, выдавецтва Янушкевіч. Для мяне прэміі яны не пра тую кнігу, якая ўжо напісаная, а гэта пра кнігі, якія яшчэ будуць напісаныя. І я вельмі ўдзячная журы за тое, што яны паверылі ў тыя кнігі, якія я яшчэ напішу, і я ведаю, што я буду пісаць гэты месяц на востраве Готланд. Дзякуй. Віншуем, Ганна Янкута. Ну а зараз мы ўрэшце развяжам галоўную інтрыгу і даведаемся, для каго 13-я цырымонія зрабілася вельмі і вельмі шчаслівай. Хто ж заняў першае месца? Запрашаю агучыць рашэнне старшыню беларускага пэна, паэтку Тацяну Нядбай. Ох, скажу я знаходжуся ў ва ўнікальным становішчы знаходжуся ў адрозненні ад
асобаў, якія агучвалі лаўрэатаў за другое і трэцяе месца, бо гэта былі чальцы журы. Я ўсё ж такі не чалец журы і не нясу адказнасці за гэтае рашэнне. Не нясу таксама славы за гэтае рашэнне. Не магу лічыць на ўдзячнасць там ад лаўрэата або лаўрэаткі. Я не магу таксама не заглядаць у сваю шпаргалку, расказваючы пра кнігу, якая перамагла або якія не перамаглі. Я згадаю тыя 4 кнігі, якія ў нас засталіся. Гэта 2 аўтары і 2 аўтаркі. Гэта раман Евы Вайтоўскай «Гарэзлівы пацалунак», кніга, якая адаптуе японскі сюжэт на беларускую культурную глебу і робіць кнігу унікальнай у кантэксце сучаснай беларускай літаратуры. Кніга адначасова захоўвае лёгкасць моладзевага рамана і прапануе інтэлектуальную гульню, багаты псіхалагічны партрэт герояў і глыбокае раскрыццё нацыянальнага кантэксту. Гераіня твора – моцная і самадастатковая асоба, якая не толькі прымае каханне як стымул для ўласнага развіцця, але і інтэлектуальна ўзбагачае сюжэт. Я, безумоўна, цытую фразы з рэцэнзій, якія змешчаны на сайце беларускага ПН, і заклікаю вас таксама пачытаць гэтыя рэцэнзіі, каб бліжэй пазнаёміцца з кнігамі. Поўную рэцэнзію можна прачытаць на нашым сайце. Аўтарка ці аўтар рэцэнзіі хаваецца пад псеўданімам Ніка Аніні. Можа быць, гэта кніга Валенціна Акудовіча «Трэба ўявіць Сізіфа шчаслівым», хронікі беларускага інтэлектуала. Кніга, якая ператвараецца ў інтэлектуальную падарожную хроніку, дзе сур'ёзныя філасофскія разважанні пераплятаюцца з апісаннем падзеяў, жартаўлівымі анекдотамі і цікавымі гісторыямі з жыцця. Гэта не толькі мемуары выбітнага беларускага інтэлектуала, але і каштоўнае сведчанне аб станаўленні незалежнай беларускай культуры і героях. Поўную рэцэнзію можна прачытаць на сайце беларускага ПН, і рэцэнзію напісаў Сергей Кавалёў. Вольнер і прадвесце Валера Гапеева – гэта частка амбітнай падлеткавай трылогіі. Раман вылучаецца падрабязнасцю апісання свету, які нагадвае кінематаграфічны падыход і мэтавым гуманістычным пасылам. Кніга адначасова захапляе напружаным сюжэтам і заклікае да роздуму над універсальнымі каштоўнасцямі, што робіць яе цікавай не толькі для падлеткаў, але і для дарослых. Поўную рэцэнзію напісала Югася Каліда. І 4-я кніга, якая прэтэндуе на 1-е месца. Гэта кніга Марыі Вайцішонак «На прызбе ў Сілічах». Кніга балансуе паміж культурай і паўсядзённасцю, паміж бульбай і сакурай, раскрываючы багатую палітру чалавечых пачуццяў і адносін да жыцця. Роўна аддаючы ўвагу дробязям і вялікім тэмам, яна стварае атмасферу гармоніі, дзе прыродны і чалавечы свет суіснуюць у адзіным цудоўным садзе. Поўную рэцэнзію можна пачытаць на сайце беларускага ПН, і яе напісала Ульяна Верына. А я, бадай што, не буду больш нас затрымліваць. Хвалююся так, нібыта гэта я атрымліваю ўзнагароду. Вялікі гонар для мяне назваць пераможцу за 1-е месца, за змястоўную і шырокую панараму беларускага інтэлектуальнага жыцця. Пераможцам прэміі імя Ежы Гідройца абраны аўтар кнігі «Трэба ўявіць Сізіфа шчаслівым» Валянцін Акудовіч. Выдавецтва Логвінаў. Запрашаем прадстаўніцу на сцэну. Послание от Валентина Акудовича номер 2. Нядаўна я залез у Вікіпедыю, каб спраўдзіць нейкі факт пра Ежы Гідройца і ўразіўся колькасцю ўзнагарод, атрыманых рэдактарам амаль за 100-гадовае жыццё. Падумалася, што, напэўна, і мне тады не сорамна займець якую-кольвек прэмію, асабліва калі яна мае такога апекуна. Хоць у магчымасць сваёй перамогі я не надта веру, але, натуральна, неверагодна радасна будзе атрымаць гэтую ўзнагароду. Таму я безмежна ўдзячны кожнаму і кожнай, хто падтрымаў Сізіфа у яго безнадзейнай працы і падставіў сваё плячо пад нялёгкую ножку пад назвай «Мая краіна». Дзякуй. Дзякуем.
Трэба уявіць Сізіфа шчаслівым. Аўтар Валянцін Акудовіч, сёлетні пераможца прэміі Гідройця. І цяпер музыка як найвышэйшае ўвасабленне свабоды і паэзія тых, хто змагаўся за яе найболей і сёння мае найбольшую у ёй патрэбу. Для вас выступіць Дар'я Новік і струнны квартэт «Аніма Этерна», якія выканаюць сярод іншага песні на вершы беларускіх палітвязняў. Кампазітар Канстанцін Яськоў. Запрашаем. Нічога, гук спадарства зараз з'явіцца, я спадзяюся, і абавязкова ўсё працягнецца. Нічога нам не можа перашкодзіць і, безумоўна, будзем працягваць нашу цырымонію. Пакуль жа нагадаю, што арганізатарамі цырымоніі ўзнагароджання сёлета з'яўляецца беларускі пэн, Міжнародны саюз беларускіх пісьменнікаў, Еўрапейскі цэнтр салідарнасці ў Гданьску, польскі пэн-клуб, Беларускае культурнае таварыства «Хатка». Партнёрамі падзеі аўдыёвыдавецтвы audiobooks.by і кніжны воз, а таксама Еўрарадыё FM. Праект фінансаваны ў рамках праграмы польскага супрацоўніцтва дзеля развіцця Міністэрства замежных справаў Рэспублікі Польшча. Шчыра дзякуй партнёрам і арганізатарам за гэты вечар. Я сподіваюся, що вже працює все.
Я хотела бы подякаваць за тое, што магу сёння заспяваць вам свае песні. Для мяне гэта вельмі важна. І хочу вам расказаць, што зараз я працую над альбомам на вершы палітвязняў. Для мяне гэта вельмі важная, цяжкая праца, але я думаю, што вартая. І зараз я хочу заспяваць вам некалькі твораў на вершы майго сябра, журналіста, вельмі цудоўнага чалавека, палітвязня Андрэя Александрова, які зараз знаходзіцца яшчэ у турме. Верасень выраком веры кроить кострычник с костром, шок шаманить сярод цемры, желтой паперой листом. Небо зваляная коўдра, сніць колыханку дождю. Скончыцца свет, прыйдзе новы, спі я цябе. Небо зваляная коўдра, сніць колыханку дождю. Скончыцца свет, прыйдзе новы, спі я цябе разбужу. Тут лето і пекла, жыццё ў адпачынку, навіны прыходзяць хутчэй за лісты. Любоў у лістах, у навінах навінкі, зрываюцца пляны, зрывае балты. Кіно пра вайну, батальёны на маршы, ляціць самалёт, камісар крыча ў бой. Наш страшны, балон их не брать, мы воюем с собой. Сядай, калі ласка, сяди, будь доволен, такая
шляхам адвечным пацягнемся ў рай. Кіно пра вайну, батальёны на маршы, ляціць самалёт, камісар кліча ў бой. Тут пекла і так, але вораг наш страшны, палонных не браць. Мы воюем з сабой, мы воюем, воюем, воюем с собой, воюем с собой. Дякую велике. Сёння літаратурнае свята, і дзеля гэтага спецыяльна я падрыхтавала некалькі песень на вершы беларускай паэткі Еўгеніі Янішыц. Няроўны ўзрост і час жывем, як за замкамі. Не патрывожу вас дарэмнымі званкамі. Я з лесу, з лугаўя, з азерца, з балота. І што для вас моя маленькая істота? І пра якія чары вам нашэпча мой лук. Сямейны звыклы круг далёка не ганчарны. Ой, хай жа сняцца сны, хоць адзін прарочы, да неба ці вясны мяне бавілі вочы. Я з лесу, з лугаўя, з азерца, з балота. І што для вас моя маленькая істота?
Гэта, мілы мой, лёс у нас смешка, на якую ж такую бяду. Белым снегом усыпанай стежкой я ж по лёстачцы хістка іду, і нашто столькі мройнага квету ападае яшчэ без пары, якому шчасліваму лету зноў кукуе зязюля ў бары. Стороною, сторонкой мой, да кропельки мои чужие, белым кветом калиною горкой, огневою огромленной гонкой, пустотой на вспомина души. Гэта, мілы мой, лёс у нас смешка, на якую ж такую бяду. Белым снегом усыпана стежка, я ж по лёстачцы хістка іду. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай. Оу-оу-оу, ты иди стороною, сторонкой кропельки мои чужие, белым кветом калиною горкой, огневою огромленной гонкой, пустотой, пустотой ты иди стороною, сторонкой, мой, мой, да кропельки мой и чужие. Калиною горкой, огневою огромленной гонкой, пустотой на вспомина души. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай. Это, милый мой, лёс у нас смешка. Дякую вялікі. Апошняя песня напісана мной зусім нядаўна, гэта прэм'ера, таму прашу вашай увазе. Бяжым, бяжым, куды бяжым, бяжым, бяжым. У нашых вачах то боль, то страх не заўважаем. Бяжым, бяжым, куды бяжым, бяжым, бяжым. Наш марафон скончыцца ўжо скора, што пасля нас? Стой, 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 зазірні мае вочы, пачуй пах свежай травы. Стой, пацалуй мяне в вусны, не стрымлівай слёз, просто будь собой, просто будь собой, просто будь собой, просто будь собой. Бяжым, бяжым, куды бяжым, бяжым, бяжым. Ад сваіх слёз, ад змутку, ад роспачы і ад маршчын. Бяжым, бяжым, куды бяжыш, ад сябе не уцячы. Наш марафон скончыцца ўжо скора, што пасля нас? Стой, стой, стой,
пацалуй мяне ў вусны, не стрымлівай слёз, просто будь сабой. Просто будь собой, просто будь собой, просто будь собой, просто будь, просто будь. Просто будь собой. Дякую. Дякую. І дозвольте яшчэ раз выказаць шчырае віншаванне пераможцам і ўсім аўтаркам і аўтарам, якія удзельнічалі ў сёлетняй прэміі. Вялізны дзякую усім, хто сёння з намі у гэтай зале і тым, хто з намі на стрыме і хто глядзіць нашу трансляцыю цяпер у сеціве. З вами быў я, Сергей Падсасонны, журналіст Белсату. Дзякую за гэты вечар. Спадзяюся, ён быў прыемны. Для мяне абсалютна так. Напрыканцы толькі дадам, што як напісаў у сваёй ладдзі роспачы Владзімир Караткевіч, чый дзень народзінаў вельмі сімвалічна прыпадае на сённяшні дзень. Працытую: чалавек носіць сваё неба над сабою. І мы паўсюль, дзе мы ёсць, нясём з сабою ў свет нашу радзіму, нашу мову і нашу літаратуру. За нашу і вашу свабоду. Жыве незалежная беларуская культура і жыве Беларусь! Дзякуй, спадарства!